На телеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных адметнасцей и гістарычных фактаў. Вітаю вас сёння 14 красавіка. Спынімся на найбольш цікавых падзеях гэтай каляндарнай даты. Юны прынц Зігфрыд адзначае паўналецце. Вяселле прыпыняецца прыходам маці. Яна незадаволена бесклапотным жыццём сына і хоча ажаніць яго. Прынца ахоплівае смутак, надышоў канец юнацтва і вясёлых забаў. Так пачынаецца першая карціна балета «Лебядзінае возера», музыку да якога напісаў Пётр Чайкоўскі. У 1986 годзе балет быў пастаўлены на сцэне вялікага тэатра оперы і балета Беларусі. З тых часоў дагэтуль карыстаецца нязменнай папулярнасцю ў гледачоў. Сёння пастаноўка ідзе ў новай рэдакцыі Юрыя Траяна і Александры Ціхаміравай. У спектаклі выкарыстана харэаграфія Льва Іванова, Марыуса Пеціпа, Александра Горскага і аўтараў новай рэдакцыі. Балет доўжыцца амаль 3 гадзіны, але глядзіцца на адным дыханні. Завітайце сёння ў вялікі тэатр і пераканайцеся ў гэтым самі. Першая персанальная выстава Сергея Трухана разгарнулася на плошчах выставачнай прасторы «Дом карцін». Сергей не мае прафесійнай мастацкай адукацыі і па праве называе сябе мастаком-самавучкай. Яго пейзаж «Зімовая раніца» па выніках глядацкага галасавання праекта «Я Мане, я Шышкін, я Малевіч» сярод сотняў іншых работ зведаў максімальную ўвагу гледачоў. І менавіта творчасць гэтага мастака яны пажадалі ўбачыць у персанальнай рэтраспектыўнай выставе. Сергей вывучаў мастацкія калекцыі музеяў Масквы, Санкт-Петербурга, Лувра, Версаля, Пікасо і Орсе. І вось надышоў час прыхільнікам выяўленчага мастацтва знаёміцца з яго ўласнымі творамі. Выстава працуе да 16 красавіка. На чарзе цікавыя пазнавальна-забаўляльныя навіны з замежжа. Навагоднія гульні распачнуцца сёння ў Бангладеш. Штогод у гэты дзень тут святкуюць бенгальскі Новы год. Адзначаецца ён маляўнічым шэсцем, вясёлымі песнямі і музыкай. Давайце паглядзім, як гэта адбываецца. Бенгальскі Новы год – свята афіцыйнае. Адзначаюць яго ўсе жыхары краіны, незалежна ад рэлігійнай прыналежнасці. Народныя гулянні праходзяць з вялікім размахам. У гэты раз Новы год па традыцыі адзначаюць шматтысячным парадам. Наступае першы дзень бенгальскага Новага года. Як і заўсёды, мы, бангладэшцы, збіраемся адсвяткаваць гэты дзень радасна і з найлепшымі пажаданнямі адзін аднаму. Сустракаць Новы год у красавіку пачалі каля 400 гадоў таму. Каб палегчыць жыццё сялян, ісламскі мясцовы каляндар спалучылі з індуісцкім сонечным. Пасля гэтага з'явілася традыцыя. У апошні дзень старога года бенгальцы плацілі падаткі, а ў першы дзень новага багацеі частавалі сваіх работнікаў ежай. Праз сотні гадоў свята амаль не змянілася. У апошні дзень старога года ў краіне прынята разлічвацца з усімі абавязкамі, а першы дзень новага года лічаць ідэальным для розных пачынанняў. Святкаванне вяселляў, адкрыцця бізнесу або заключэння кантрактаў. Багатыя людзі па-ранейшаму частуюць сваіх работнікаў прысмакамі. Таксама пачастункамі абменьваюцца калегі і партнёры. Цікавае мерапрыемства чакае сёння жыхароў Брэста. Праект «9 адценняў чырвонага» не ўпісваецца ў рамкі таго, што гледачы прызвычаіліся бачыць на сцэне. Для яго апісання недастаткова слоў «канцэрт», «модны паказ», «вечар паэзіі». Гэта прадстаўленне, дзе мода, музыка і паэзія сплятаюцца ў адзінае цэлае і нараджаюць новыя формы, вобразы і адчуванні. Праграма базіруецца на лірыцы са зборніка «Багіня ці плач хатняй гаспадыні» пісьменніцы і паэтэсы Тамары Лісіцкай. Музычную аснову складае акустычны альбом «9 адценняў чырвонага» аўтара і выканаўцы Кацярыны Сенкевіч. Яркімі украпінамі ў дзейства стане паказ вячэрніх сукенак калекцыі «Бягучая года» вядучых брэндаў. Мерапрыемства адбудзецца ў абласной філармоніі. «Майстры і куміры» – так называецца праграма з фондаў Белтэлерадыёкампаніі, якую прапануе да прагляду тэлеканал «Беларусь-3». Прысвечана яна знакамітым людзям Беларусі, якія дасягнулі вяршынь у тых ці іншых відах мастацтва. Выпуск запланаваны на 15 красавіка. Запросіць у студыю акцёра тэатра і кіно, народнага артыста Беларусі, лаўрэата дзяржаўнай прэміі СССР Геннадзя Гарбука. Праграма у эфіры заўтра у 19 гадзін 15 хвілін. Камера, мы вока ў вока так вядзем сцэну. Камера пачала ад'язджаць. І Борис Владимирович, не перапыняючыся, схапіў за хобот, за аб'ектыў эту камеру і прыцянуў яе на старае месца.
гомельскіх прыхільнікаў драматычнага мастацтва запрашае абласны драматычны тэатр. На яго сцэне разгорнецца дзіўная, зблытаная і адначасова шчымлівая гісторыя. У невялікім іспанскім гарадку існуе даволі незвычайная фірма. Яе супрацоўнікі дапамагаюць сваім падапечным зведаць шчасце хаця б на некалькі дзён. Аднойчы паслугамі фірмы скарыстаўся сталы сеньор, які 2 дзесяцігоддзі таму выгнаў з дому свайго бесталковага ўнука. Жонка сеньора ўвесь гэты час атрымлівала ад імя маладога чалавека лісты, якія ён ніколі не пісаў. Што адбываецца і чым гісторыя скончыцца, адказ у спектаклі «Дрэвы паміраюць стоячы», які паставіў рэжысёр Валерый Анісенка. Спектакль пра выбар маральнага шляху жыццёвай дарогі, паглядзець пастаноўку можна ўжо сёння ўвечары. Працягваем знаёмства з вартымі ўвагі культурнымі падзеямі з прапіскай у сталіцы. У вечерніх сукенках і смокінгах уваход на оперу ў піжаме забаронены, як, дарэчы, і сур'ёзны настрой. А як інакш, калі класічная музыка гучыць у спальным пакоі, дзе сучасны Ленскі дае ўрокі вакалу сваёй палюбоўніцы. У падобным выпадку карыда непазбежна. Все привыкли как раз оперных певцов видеть на сцене, а тут мы как бы убираем этот занавес и показываем, а вот смотрите, какие они в жизни, какие они в пижамах на самом-то деле. Хотелось так немножечко, чтобы было необычно, непривычно, в то же время весело и как во всех операх, только о любви. Бізе, Чайкоўскі, Моцарт, Верді, Барадзін – стваральнікі гэтага музычнага хаосу не пашкадавалі нікога. Класічныя оперныя шэдэўры суправаджаюць сучасную камедыю і драму ў адным флаконе. Салісты вялікага тэатра і музычнага дома «Класіка» паўстаюць у фрывольных начных уборах і басанож. І толькі сімфанічнаму аркестру Белтэлерадыёкампаніі, што суправаджае гэты сцэнічны непарадак, з цяжкасцю, але ўдаецца захаваць сур'ёзнасць. Усё змяшалася ў оперы ў піжаме. Драматычныя маналогі, аперэтачная рэжысура, оперная класіка. Рэмаркі для прагляду не ставіцца да сцэнічнага дзейства сур'ёзна. Як нарэшце і да ўсяго іншага, бо ўсё наша жыццё, на думку аўтараў, гульня ў піжамах. Новы альбом папулярнага гурта «Сплін. Ключ да шыфру» складаецца з 15 песень, якія былі запісаны ў Санкт-Петербургу ў атмасферы творчасці і абсалютнага камфорту. Вынік работы атрымаўся жывым і душэўным. У альбоме больш за 50 мінут тэкстаў і музыкі. У ім можна пачуць, як гарадскія ускрайкі спяваюць у дуэце з нябесным хорам. Лідар гурта Александр Васильев упэўнены, з кожнай новай песні яму удаецца перадаваць слухачу нейкія зашыфраваныя паведамленні. А вось ці прачытае іх слухач. Праверыць гэта можна на канцэрце гурта, які адбудзецца ўжо сёння ўвечары ў адным з канцэртных залаў сталіцы. Сярод прыхільнікаў лірычнага тэнара Андрэя Бачэллі, Папа Рымскі, Сіндзі Кроуфорд, тінейджеры і хатнія гаспадаркі. У 1987 годзе яго назвалі самым абаяльным мужчынам свету. Спевака няшчадна крытыкавалі за любоў да пап-жанру. Ён спяваў Селін Дыён, Неллі Фуртада, Дженніфер Лопес. Пры гэтым 80 мільёнаў альбомаў з запісамі спевака былі набытыя як знаўцамі класічнага жанру, так і людзьмі без музычнай адукацыі. Захапіцца неверагодным голасам неведушчага спевака дорыць магчымасць тэлеканал «Беларусь-3». Канцэрт Андрэя Бачэллі «Адна ноч у цэнтральным парку» у эфіры 15 красавіка ў 22 гадзіны 30 хвілін. Recuerdos de romance que una vez juntos empezamos tú y yo. Калі ўсе межы размытыя, надыходзіць час адкрыццяў. Са злавеснай цемры стагоддзя выступаюць цені. Яны прыйшлі расказаць свае дзіўныя і жахлівыя гісторыі, і за кожнай з якіх лёс.
Праўда, і вымысел намертва пераплятаюцца ў нешта новае, дагэтуль невядомае. Хто яны? Моцныя і бязлітасныя, яркія і чароўныя, прыцягальныя і небяспечныя. У іх злосных маналогах чуецца боль і бяздонныя пакуты. Яны не шукаюць сабе апраўданняў. Ім проста ёсць што расказаць. Беларускі дзяржаўны тэатр лялек сёння расчыняе дзверы перад цікаўнымі гледачамі і прапаноўвае неверагодную пастаноўку спектакль «Інтэрв'ю з ведзьмамі». Аўтар пастаноўкі і рэжысёр Яўген Карнях і акцёры, якія ўвасобілі яго задумку, абяцаюць незабыўныя ўражанні. У рэпертуарнай афішы музычнага тэатра на сённяшні вечар пазначана пастаноўка іншага сцэнічнага жанру і іншага настрою – мюзікл. Сёння тут разгорнецца гісторыя пра дзяўчыну-сірату Джейн, якая пераадолела ўсе жыццёвыя нягоды і перашкоды і здабыла шчасце побач з любімым сэрам Эдвардам. Так, это та самая Джейн по прозвищу Эйр, героиня одноименного романа Шарлотты Бронте. Яна ж героиня мюзикла, створенного композитором Кимом Брейдбургом и поэтом Кареном Кавалераном. И увасобленная она на сцене Белорусского державного музычного театра. Яркий, відовішны, дынамічны спектакль, насычаны музычнымі і танцевальнымі нумарамі, абяцае добры настрой і станоўчыя эмоцыі. Пятая міжнародная выстава конкурс сучаснага мастацтва «Беларускі тыдзень мастацтваў» у Мінску. Больш падрабязна пра значную падзею, ідэю мерапрыемства і асаблівасці конкурса раскажа генеральны прадюсер праекта «Арт Week» у Беларусі, сябра Творчага саюза мастакоў России Людмила Рыбакова. Здравствуйте, Людмила. В Минске открывается международная выставка «Конкурс современного искусства. Белорусская неделя искусств». Расскажите, пожалуйста, об идее и цели форума. Проект вообще, когда вначале замышлялся, он был рассчитан на Москву и Санкт-Петербург. Но география настолько быстро росла, что на сегодняшний день она охватывает уже около 20 стран. Все мировые площадки. Если в Китае, это дом Конфуция. Если в Италии, это частный дом Берлускони. Если в Москве, то это или ЦДХ, или дом художников. Очень благодарны, конечно, Дому Москвы. Они нам помогают в организации. И российский проект размещается хоть на маленькой, но территории все-таки России. Людмила, расскажите, пожалуйста, о Белорусской неделе искусств 2017. Каковы ее особенности в этом году? Особенности данной выставки в том, что у нас могут участвовать разные категории участников. И студенты, и профессионалы, и любители. И притом у нас любители выставляются очень хорошего уровня. На базе данного проекта мы организовали детский фестиваль, который тоже охватил настолько широкий спектр разных стран. И уровень подготовки наших детей был просто уникален, и восхищались во всех странах. И при том профессиональной подготовке учителей и индивидуальному подходу. Что касается взрослых, это дает шанс познакомиться с разными художниками, провести мастер-класс. Мы собираемся организовывать пленеры, потому что данный проект вошел в все мировое течение именно пленерных проектов. Что касается международных участников, планируется участие с Англии, участие с Сирии, участие с Германии, участие с Владикавказа. И притом с разных регионов Белоруссии будет гораздо больше участников, именно с регионов. Мне известно, что благодаря проекту работы белорусских детей увидели в Конго. Организована была выставка для белорусских художников в Республике Конго. Мы собрали 40 работ белорусских художников, 2 художественные школы и 3 частные студии участвовали в данном проекте. И было столько слов благодарности и педагогам, и ученикам. И им настолько понравилась выставка, что они решили отметить наших детей, 6 человек, призами. Проект – это также ярмарка продажи арт-объектов. По результатам предыдущих продаж готов ли зритель голосовать рублем за современное искусство? Какие стили, жанры особенно популярны у покупателя? Приобретает больше классику и абстракционист сейчас стали покупать. Он входит очень резко и очень так утверждающе в нашу самобытность, потому что художник туда вкладывает и свое отношение, и эмоцию, и работа обязательно играет, транслирует. И человек может рядом посидеть, воображая свою картинку, свое мышление, да, но питаясь эмоцией художника. Спасибо, Людмила, и до скорой встречи на Белорусской неделе искусств. На сегодня это все. Глядите калейдаскоп новин культуры не только на телеканале Беларусь 3, але и на нашем YouTube-канале. До встречи.